Падчас вучэнняў «Захад-2025» Расія збіраецца перакінуць у Беларусі не больш за 2000 вайскоўцаў. Гэткія дадзеныя агучыла літоўская выведка. Усяго ж чакаецца ўдзел да 30 000 вайскоўцаў. Камандуючы вайсковай выведкі Літвы падкрэслівае, што імавернасць гібридных атак падчас гэтых вучэнняў мінімальная, але інцыдэнты накшталт парушэння паветранай прасторы ці кібератакаў магчымыя. Тэму працягне Уладзіслаў Корсак. Літва разгортвае войскі на мяжы з гарадзенскаю вобласцю ды пачынае вучэнні пад назваю «Адважны грыфон». Іх мэта – правяранне баяздольнасці брыгады Жамайція, а таксама адпрацоўванне разгортвання камандных і сувязных пунктаў. Гэта адказ на беларуска-расійскія вучэнні «Захад-2025», што маюць адбыцца сёлета ў верасні. На это надо смотреть абсолютно серьезно, готовиться самим и понимать, что после учений очень часто приходит настоящая агрессия, и поэтому я думаю, что НАТО будет очень внимательно смотреть за тем, что там будет происходить. Між тым, з боку рэжыму Лукашэнкі працягваюць гучаць ускосныя намёкі на эскалацыю. Паводле старшыні Дзяржаўнага вайскова-прамысловага камітэту Дмітрыя Пантуса, у Беларусі ўжо вырабляюць пускавую сістэму для расійскай ракетнай суперзброі, так званага «Арэшніка». Што, праўда, падобныя заявы выклікаюць скептыцызм у вайсковых экспертаў. Единственный запуск, он осуществлялся из Капустиного Яра. На сегодняшний день «Орешник» РС-26 «Рубеж» — это шахтного типа ракета. И на территории Беларуси нет возможности реализовать подобного рода. Ну, даже если на территории Российской Федерации это всего-навсего одна локация, то на территории Беларуси тем более нет подобного рода объектов. У сваю чаргу на мінулым тыдні сакратар Рады бяспекі Александр Вальфович заявіў, што Беларусь вельмі непакоіць агрэсіўны тон і ракетныя распрацоўкі суседзяў, у тым ліку Польшчы. Адпаведна, на нарадзе пра бяспеку абмяркоўвалі беларускую ракетную праграму, ды нават узбраенне беларускіх комплексаў «Паланез» ракетамі з ядравымі боегалоўкамі. То są непатрэбныя. Гэта такая непатрэбная слабая правакацыя. Польская армія супрацьпаветранай абаронай, польскія саюзнікі з НАТО моцныя і непахісныя. Ані спадар Вальфович, ані спадар Лукашенка не ўяўляюць рэальнай пагрозы. Думаю, што яны самі пра гэта ведаюць. Мы чакаем ад Беларусі спынення правакацыяў на мяжы і спынення падтрымання Расіі ў вайне з Украінай. Сам жа Лукашенка анансаваў чарговы візіт у Кітай. Падчас яго ён плануе абмеркаваць з Сі Цзіньпінам далейшую супрацу ў ракетабудаванні. Пакуль жа агульны стан беларускага ВПК эксперт ацэньвае як здавальняльны, аднак без рэальных прорываў. Поступательно они улучшались за счет в том числе и поддержки со стороны Китая. Китайские технологии принимают в этом непосредственное участие. И российский военно-промышленный комплекс также в определенном смысле зависим от поставок из Беларуси. Например, оптики, либо шасси формата 8х8 и не только. Но тем не менее, это не соответствует современным вызовам, это не современные технологии. Это то, что пытаются постоянно переварить из года в год. Апошнімі гадамі рэжым Лукашэнкі актыўна рэкламуе вытворчасць уласнай зброі, у тым ліку беспілотнікаў. Сярод асноўных спажыўцоў прадукцыі беларускага ВПК Расія і краіны Афрыкі. Паводле украінскай выведкі, Менск будзе дапамагаць Ірану аднаўляць яго сістэму супрацьпаветранай абароны, знішчаную ў выніку нядаўніх удараў Ізраілю. Маўляў, гэтая тэма была галоўнаю падчас нядаўняга візіту ў Менск іранскага прэзідэнта. Уладзіслаў Корсак, Белсад. Кітайскія самазвалы на Гомельшчыне, што адметна, імі карыстаюцца дзяржаўныя аўтатранспартавыя прадпрыемствы. Пры гэтым перад беларускай прадукцыяй праблемы паўстаюць нават на асноўным рынку збыту ў Расіі. Ну як так? У чым прычына? Высвятляў Ян Федарович. У Беларусі пачалі купляць кітайскія самазвалы. Адзін з іх, Шакман X3000, журналісты выдання «Флагшток» заўважылі падчас уборачнай кампаніі ў жлобінскім аўтатранспартавым прадпрыемстве. Пры гэтым самое прадпрыемства дзяржаўнае і прынамсі апошнія 2 гады працуе са стратамі. Купляют тому, что китайская продукция больше якостная. Белорусский уряд не может заборонить
купляць кітайскія грузавікі ці кітайскія аўтобусы, таму што Кітай можа адным націсканнем кнопкі спыніць весь беларускі экспорт у гэтую краіну, і таму гэтыя меры цалкам немагчымыя ў Беларусі. Да таго ж беларускія перавознікі апошнім часам купляюць аўтобусы з Кітаю. Гэтак з красавіка большасць маршрутак на рэйсе горадня-Менск замянілі на аўтобусы Джунтун. Пры гэтым у беларускага аўтагіганта МАЗ узніклі праблемы з продажам уласнай тэхнікі на асноўным рынку збыту. Съежился фактически наш основной российский рынок. Гэтак сёлета ў ліпені Беларусь прадала ў Расею ўсяго 2 аўтобусы МАЗ, што ў 14 разоў меней, чымся ў гэтым жа месяцы летась. Агулам з пачатку года экспарт аўтобусаў ва ўсходнюю суседку знізіўся амаль у 2,5 разы ў параўнанні з аналагічным перыядам летась. Продажы грузавікоў МАЗ у ліпені таксама значна ўпалі. МАЗ не адзіны беларускі вытворца, які сутыкнуўся з праблемамі на расейскім рынку збыту. Аналагічныя цяжкасці паўсталі таксама перад Белазам ды Гомсельмашам. Усё гэта можа мець наступствы для эканомікі Беларусі. Конечно, такі фактор, які будзе спрыяць дрэннай сітуацыі з заробкамі на беларускіх прадпрыемствах. Потому что, конечно, менш продажаў, менш прыбыткаў, менш грошай, менш заробкі патэнцыйна альбо скарачэнне. Гэта можа не настаць у нейкай там непасярэдна кароткатэрміновай перспектыве. На дадатак, прадукцыя беларускага аўтапраму апошнім часам трапляе ў скандалы. Мазаўскія аўтобусы, напрыклад, неаднойчы загараліся проста падчас руху, што наўрад ці дадае станоўчага іміджу або спрыяе продажам. Ян Федарович, Белсад. 23 удзельнікаў варшаўскага канцэрту беларускага рэпера Макса Каржа дэпартавалі. Сярод іх 3 беларусы. Пра гэта Белсату паведамілі ў памежнай ахове Польшчы. Усяго польскі ўрад пастанавіў выслаць з краіны 63 асобы, сярод іх 6 грамадзянаў Беларусі і 57 Украіны. Іх абвінавачваюць у пагрозе бяспецы Польшчы і грамадскаму парадку. Інцыдэнт, які выклікаў такую рэакцыю польскіх уладаў, адбыўся 9 жніўня падчас канцэрту Макса Каржа на нацыянальным стадыёне ў Варшаве. Перад пачаткам шоу частка гледачоў саскочыла з трыбунаў на танцоўку. Іх спрабавалі вярнуць на месцы работнікі аховы і нават паліцыя. У выніку сутычак паміж імі затрымалі 109 асобаў. Па 18 гадоў пазбаўлення волі і штраф памерам 252 тысячы беларускіх рублёў прызначыў Гомельскі абласны суд кіраўнікам фондаў «Байсол» і «Байхелп» Андрэю Стрыжаку і Алексею Лявончыку. Штопраўда, вырак завочны, актывісты не жывуць у Беларусі. Ім трэба зачысціць усё, што толькі магчыма, бо страшна, што можа паўтарыцца 20-й год. Я думаю, у гэтым ёсць сэнс усіх гэтых падзей. Яны ўсё яшчэ баяцца, што калі тады ў 20-м выйшаў мільён, то гэта нікуды не знікла. Таму яны закручваюць і будуць закручваць да поўнага упора. Былога чыноўніка Анатоля Котава, які ў 2020-м сышоў са сваёй пасады на знак нязгоды з палітыкай Лукашэнкі, маглі затрымаць у Турэччыне. Паводле інфармацыі ягонага калегі Александра Апейкіна, мужчына перастаў выходзіць на сувязь 21 жніўня, а 24-га не сеў на борт самалёта, які мусіў прывезці яго назад у Польшчу. Сваякі Котава падалі заяву пра ягонае знікненне ў турэцкую паліцыю, аднак зняпраўджваюць інфармацыю медыяў пра імавернасць арышту. Ці можа знікненне быць звязанае з дзейнасцю беларускіх спецслужбаў, каментуе прадстаўнік Белполу Владимир Жигар. Имея, скажем так, в виду тот статус, который у него есть, то есть он уже осужден, если не ошибаюсь, и он приезжает в Турцию, то вполне возможно, что турецкая сторона отправила какой-то запрос, скажем так, направила в Беларусь документ о том, что на их территорию прибыл такой человек, и белорусская сторона, то есть белорусские там, так называемые правоохранительные органы, естественно, направили запрос в ответ о задержании данного человека. То есть думать или говорить о том, что это какая-то спланированная спецоперация, по которой Котова вызвали, скажем так, на территорию Турции и там специально задержали, все-таки, наверное, не стоит.
Сённяшні дзень не пазначаны чырвоным у афіцыйным календары, але з-за гэтага не робіцца менш важным для нашай краіны. Роўна 34 гады таму Беларусь канстытуцыйна зацвердзіла сваю незалежнасць. Павіншавалі беларусаў Святлана Ціханаўская і Рада БНР. Афіцыйныя ж улады гэтую дату нібыта не заўважылі. Падрабязней Ірына Дарафейчук. Зацвярджэнне незалежнасці. 25 жніўня 1991 пазачарговая сесія Вярхоўнага Савету Беларусі надала дэкларацыі аб суверэнітэце нашай краіны статус канстытуцыйнага закону. Дзень 25 жніўня 91 я лічу гэткім жа важным, як і 25 сакавіка 18, паколькі наданне дэкларацыі аб суверэнітэце статуса канстытуцыйнага закону дэ юра азначала абвяшчэнне поўнай незалежнасці. Дэкларацыя абвяшчала дзяржаўны суверэнітэт рэспублікі, самастойнасць і паўнату дзяржаўнай улады ў яе межах. Таксама парламент замацаваў прыярытэт беларускіх законаў над агульнасаюзнымі. МУС і КДБ перайшлі пад кантроль рэспублікі. Тэрыторыя Беларусі абвяшчалася непадзельнай і недатыкальнай, а дзейнасць камуністычнай партыі прыпынялася. Рашэнні даліся няпроста. Дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце БССР Вярхоўны Савет прыняў за год да гэтага, у ліпені 1990-га. Але моц закону дакумент атрымаў менавіта ў 1991. Праз 3 дні пасля правалу ў Маскве путчу ГКЧП, Дзяржаўнага камітэту надзвычайнага стану. Жнівеньскі путч 1991 года ў Маскве выканаў функцыю расстрельнай каманды для смяротна хворай імперіі. Акурат момантам пасля няўдалай спробы путчыстаў спыніць палітычныя і эканамічныя рэформы Гарбачова скарысталіся дэмакратычна арыентаваныя дэпутаты Вярхоўнага Савету Беларусі. Гэта тыповы прыклад таго, як так званыя спячыя інстытуцыі, псеўдадэмакратычныя органы ў недэмакратычных дзяржавах, якую яны могуць сыграць важную ролю ў нейкі ключавы транзітны момант. Ніхто не чакаў ад Вярхоўнага Савета, што там адныя вялікія дэмакраты, але гэта адыграла важную сімвалічную і палітычную ролю. Таму вельмі важна звяртаць увагу на такія інстытуцыі. Варта адзначыць, што пытанне надання дэкларацыі аб суверэнітэце статусу канстытуцыйнага закону залучылі ў парадак дня толькі пад націскам апазіцыі БНФ і прынялі дзякуючы тысячам беларусаў, якія выйшлі на вуліцы. Мы спалучылі тактыку парламенцкага і вулічнага ціску. БНФ сабраў на плошчы некалькі тысяч і людзі мітынгавалі, пакуль ішла сесія. Хаця гэта паўплывала не на ўсіх дэпутатаў, скажам, Лукашенко за незалежнасць не галасаваў. Непатрэбная лукашэнкаўскаму рэжыму незалежнасць Беларусі і сёння. Яна па-ранейшаму пад пагрозою з усходу. Гэта вяртанне імперскіх амбіцый Масквы у новым выглядзе цяпер не Савецкага Саюзу, а некага новага адраджэння фактычна рускага міра, як яго не называй. І мы бачым, што гэтая пагроза ўсё гэтак жа актуальная, і што спроба Беларусі вырвацца з гэтай арбіты і стаць на еўрапейскі шлях у 2020 годзе была прыпыненая менавіта дзякуючы ўмяшанню Кремля. Наша будучыня сёння залежыць не толькі ад саміх беларусаў, у іх застаецца выбар, альбо беларускі дом у еўрапейскім квартале, альбо камуналка з, прабачце, дурнаватым дзедам. Таксама гэта залежыць ад таго, як еўрапейцы і ЗША бачаць архітэктуру постваеннай бяспекі. Але нашыя суразмоўцы пагаджаюцца, што акно магчымасцяў для незалежнасці Беларусі захоўваецца. Ірына Дарафейчук, Белсат. Ну і наконт дурнаватага дзеда. Лукашенко прайшоў медычнае абследаванне і аказаўся цалкам здаровы. Прынамсі, пра гэта надоечы паведаміў сам дыктатар падчас прэс-сустрэчы з кітайскімі журналістамі і беларускімі прапагандыстамі. Тым часам іншыя крыніцы паведамляюць пра зніжэнне працоўнага рытму дыктатара. Падрабязней Наста Печанькова. Здароўе Лукашэнкі ў поўным парадку. Прынамсі, у гэтым спрабуюць запэўніць беларусаў прапагандысты. На дзяржаўным тэлебачанні выйшла інтэрв'ю 70-гадовым самаабвешчаным кіраўніком дзяржавы, дзе той заявіў, што ўпершыню ў жыцці прайшоў поўны медычны агляд і, маўляў, вынікі больш як станоўчыя. 2 дня, что они только не творили со мной. И даже в мозги залезли. Все просветили. И вот некоторые спецслужбы, вот о здоровье, читают же интернет, там, что умирают. Я говорю, слушайте, я не против. Передайте все исследования и пусть опубликуют эти исследования. Тем более, я рад.
Все нормально. Заяву Лукашэнкі паставіў пад сумнеў ананімны тэлеграм-канал «Незыгарь», дзе публікуецца палітычная, датычная пераважна расійскіх чыноўнікаў аналітыка. Спасылаючыся на свае крыніцы ва ўрадзе Лукашэнкі, аўтары каналу паведамілі пра пагаршэнне здароўя дыктатара. Ён усё менш часу праводзіць на працы. Пры гэтым піар публічнай актыўнасці расце як на дражджах. Сітуацыя са здароўем Лукашэнкі выклікае ўсё больш заклапочанасці сярод чыноўнікаў. Пра пагаршэнне выгляду Лукашэнкі неаднаразова пісалі незалежныя медыі. Сярод іншага журналісты звярталі ўвагу на трэмар галавы і рук, лішнюю вагу, праблемы са зрокам і хадой, а таксама голас, што час ад часу знікае. Наста Печанькова, Белсат.